Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У той час, як кіраўнік краіны даводзіў беларусам пра тое, што незалежнасць гэта святое, а чыноўнікі і дзяржаўныя медыа пераконвалі нас у карысці паглыблення інтэграцыі з Расіяй, на стале ў кіраўнікоў ляжала так званая 31-я дарожная мапа, якая прадугледжвала стварэнне 12 наднацыянальных органаў. Па выніку гэтую мапу нібыта нават і не абмяркоўвалі. Але ці можна зараз сцвярджаць, што менавіта за 31-й дарожнай мапы змест усіх мап трымаўся ў сакрэце, і ці могуць да абмеркавання яе вярнуцца? Пра гэта мы і пагаворым сёння з маімі гасцямі ў студыі. А гэта кіраўнік Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеній Сівіцкі і эксперт аналітычнага цэнтра Белай Русі Пётр Пятроўскі. Добрый день, шановное господарство. Пётр, можно я до вас адразу пытанне? Вот мы тут усе доўга гадалі, што ж у гэтых мапах утрымліваецца, спрабавалі праз чыноўнікаў даведацца. Я асабіста міністру замежных спраў Владимиру Макею там спрабаваў: ну вот у вас там нешта ж павінна быць, раскажыце. Так і не сказаў. А ў Белай Русі, можа быць, яны там атрымалі дзесьці так вот па сваіх каналах? Вы ж все-таки... Давайте узгадаем і выступленне прэзідэнта, яго інтэрв'ю у снежні месяцы «Эху Москвы». Першае. Па-другое, давайте узгадаем 18-й год і выступленне Медведзева, які тады і пра лічыльную палату казаў, і пра суд саюзнай дзяржавы казаў. У прынцыпе, пра гэтыя рэчы было выказванне і было іншае, што ўсе разумелі, што гэта будзе у гэтых мапах. Пытанне на самой справе, калі мы кажам пра гэту паглыбленую інтэграцыю, а ў змесце гэтых органаў, па якіх прынцыпах яны будуць працаваць. Калі мы аналізуем выказванні прэзідэнта Беларусі ад снежня, то ён акрэсліў беларускую пазіцыю канкрэтна. Давайте выканаем спачатку 30 гэтых дарожных мап, а 31-я пасля 24-го года будзе уже абмяркоўвацца. Прычым, мяне, напрыклад, хвалюе пытанне пра саюзную ўласнасць. Мы памятаем гісторыю з Баумгертнера, мы памятаем невыкананыя гэтыя жаданні стварэння саюзных холдынгаў, і ведаем чаму. Таму што расійскі бок заўжды ставіў пытанне пра прыватызацыю беларускай уласнасці. Ці можа быць гэты, да прыкладу, механізм выкарыстаны так. То есть пытанне ў наднацыянальных органах гэтых самых, і беларускую бок гэта вельмі моцна хвалюе, ці не будзе ён выкарыстаны менавіта у аднабаковых мэтах некаторых прамысловых фінансавых групаў ці каго-небудзь яшчэ. Ці, да прыкладу, прэзідэнт Беларусі канкрэтна акрэсліў пытанне адзінай валюты. Гэта павінен быць не расійскі рубль. І калі добра, хай будзе адзіны эмісійны цэнтр, але два галасы. Механізм павінен быць парытэтны. І я думаю, што гэта таксама вельмі моцна ўзрушала расійскі бок. І трэцяе, мы не павінны забываць, гэта парадак выканання гэтых дарожных мапаў. Бо спатыкнуліся на чым? Расійскі бок адмовіўся вось так паступова, як казаў наш амбасадар у Москве Семашка, год за годам паралельна змяншаць кошты на нафту, на газ до 24-го года і выхадзіць на роўныя кошты у 10-8 менавіта уже к 24-му году. Было конкретно поставлено пытанне: вы спачатку выконуем вот эти ўсе мапы, а нафта, газ уже паглядзім там пасля ўсяго гэтага. Нас гэта, канешне, не задаволіла. Зразумела. Вот, Арсеній, вы так скептычна слухали даволі Пятра. Ўсё ж таки, ці, на ваш погляд, змест першае, ці было ўжо зразумела, вот як кажа Пётр, раней яшчэ, што можа утрымлівацца 31-й гэтай мапе, і другое адразу тады, ці можа быць менавіта гэты змест і стаў прычынай таго, што ад нас хавалі змест усіх фактычна мап, не казалі, што утрымліваецца там у першай, пятай, сёмай. Мне падаецца, што сапраўды змест 31-й дарожнай мапы быў зразумелы з самага пачатку, і
Гэта звязана з тым, што падыход расійскага боку грунтаваўся на тым, каб разглядаць дамову аб стварэнні саюзнай дзяржавы ад 1999 года як такую стратэгічную дарожную мапу, якая павінна быць дэталізавана ў 31 астатніх. Таму, калі паглядзець, сапраўды атрымалася, што 30 дарожных мапаў так ці інакш звязаны былі з эканамічнай інтэграцыяй, а ўсе астатнія пытанні, якія зафіксаваны ў дамове аб стварэнні саюзнай дзяржавы, якія датычацца ўжо і палітычнай, і ваеннай інтэграцыі, і нават у некаторых іншых двухбаковых дакументах, якія былі падпісаны у межах саюзнай дзяржавы, яны ўжо апынуліся ў 31-й дарожнай мапе. Таму, калі вось глядзець на расійскі падаход, з'яўленне 31-й мапы было чаканай з'явай. Пытанне ў тым, што беларускі бок настойваў якраз на тым, каб спачатку урэгуляваць пытанне эканамічнай інтэграцыі, а толькі потым, мабыць, калі вось гэта ўсё запрацуе, ужо весці гаворку пра палітычную, ваенную інтэграцыю іншую. І мы адразу бачылі вось сутыкненне гэтых дзвюх падыходаў, і сёння мы бачым, што існуюць непераадоленыя супярэчнасці паміж бакамі, і галоўная прычына у тым, што расійскі бок настайвае ў пакетным прыняцці гэтых дарожных мапаў. То бок усе 31 мапа павінны быць падпісаны адразу, і толькі тады будуць вырашаны ў тым ліку тыя гандлёвыя эканамічныя супярэчнасці паміж Менскам і Масквой, якія сёння ўжо відавочны для ўсіх. Правда, вы згодны? Я да чаго пытаюся, таму што мы ўсе чулі словы Александра Рыгоровича про тое, што мы дамовіліся з Владимиром Владимировичем 31-ю мапу не абмяркоўваць, абмяркоўваем і прымаем 30, а 31-ю адклалі ў бок. Так як жа адклалі, калі пра пакет размовы? Пра гэта, дарэчы, і Медведзеў казаў, што давай спачатку мы падпісваем 30, а 31-ю мы будзем выконваць толькі павінны ў 24-м годзе. Але пытанне ў іншым. Мне здаецца, што нават у межах 30 дарожных мапаў з'явілася супярэчнасць, бо беларускі бок, яшчэ раз падкрэслю, казаў, што гэтыя нават дарожныя мапы трэба выконваць крок за крокам, паступова змяншэнне коштаў на нафту, газ для Беларусі, паступовае, паралельнае, год за годам выконванне іншых дарожных мапаў. Расійскі бок на гэты конт мы бачым па 20-м годзе. Ён сказаў, што не, спадарства, ніякай паніжальнай траекторыі коштаў па нафце і газу вы не атрымаеце ў 20-м годзе. Гэта вы атрымаеце, калі выканаеце ўсе 30 дарожных мапаў. То есть мы нават калі адкінем вось гэту 31-ю дарожную мапу, мы ўжо ўбачым рознасць падыходаў па выкананню існых эканамічных 30 дарожных мапаў. Вось самая сутнасць розніцы. І калі мы ўжо паглядзім усю храналогію падзей, прэзідэнт Беларусі там сказаў, што летам там у 19-м годзе, напэўна, падчас перамоваў у Петербурзе яны гэту 31-ю дарожную мапу адклалі, так? Але ж мы бачым, што супярэчнасці па нафце, па газу, снежань месяц, лістапад месяц, яны былі ўвесь час. То есть уже ў базісе гэтым у нас ідзе вялікія глыбокія супярэчнасці. Я згоден з табой, Пятро, але паглядзі, праблема ў тым, што стварэнне наднацыянальнага рэгулятара, тым ліку рэгулятара агульнага рынка нафты, нафтапрадуктаў і газа, гэта якраз частка 31-й дарожнай мапы. І тут, каб мы тут зараз не спекулявалі і
ну, сапраўды не падзялялі той падыход, які выкарыстоўваў беларускі бок падчас перамоў, усё роўна Расія як бы расставіла нам такую пастку, калі так ці інакш, нават абмяркоўваючы пытанні нафтагазавага супрацоўніцтва, мы павінны разглядаць 31-ю дарожную мапу, бо без стварэння не толькі агульнага рынка, але і агульнага рэгулятара вырашыць вось гэтыя праблемы немагчыма. Тут просто самае галоўнае пытанне, па якіх прынцыпах гэты рэгулятар будзе працаваць, каму ён будзе належыць. Бо... Гэта важное пытанне, але тым не менш мы вяртаемся, памятаеце, была прэс-канферэнцыя вялікая Пуціна, дзе ён сказаў, што хоча Беларусь атрымліваць газ па кошце Смоленска, ну ды хай становіцца Смоленском, ну вобразна кажучы. А это означае, што вот прымаеце пакетам 31 усе гэтыя мапы, фактычна становіцеся, ці не так разумею, часткай Расіі, і тады будуць вам кошты. Гэта, мне здаецца, унутранае спекулятыўнае пытанне, таму што не сакрэт, што некаторыя колы, асабліва лабісты паліўна-энергетычнага комплексу, ажно і да сёння раздуюць, што беларусы нахлебнікі і толькі пры умове ўваходу ў склад Расіі яны маюць права на роўныя умовы гаспадарання. Хоць нават у межах Еўразійскага эканамічнага звязу роўныя умовы гаспадарання задэклараваны ў дамове і маецца патрабаванне па іх выкананні. А калі павярнуцца менавіта да сутнасці, то пытанне ўзнікае наступнае. І некаторыя эксперты, якія тым ці іншым чынам лабіюць расійскі паліўна-энергетычны комплекс, яны прагаворваюцца. Тое, што нафтаперапрацоўчыя заводы беларускія і нафтаправод «Дружба», ну, лепш бы іх, канешне, якімсьці таколік чынам прыватызаваць камусьці. І калі мы паглядзім якраз тое, з кім Беларусі ў Расіі атрымалася дамоўляцца па нафце, і з кім не атрымалася, то тут атрымоўваецца, нам вельмі становіцца зразумела, хто якраз прэтэндаваў на Новаполацкі, на Мазырскі НПЗ, на нафтаправод «Дружба». То есть, як па мне здаецца, галоўным чыннікам для некаторых лабістаў бачыцца ў Расіі, бачыцца якраз выкарыстанне саюзнай дзяржавы як сродку, як механізму па прыватызацыі беларускай уласнасці. Петро, выбачай, Арсений, я просто да вас як да прадстаўніка праўладнай арганізацыі. Кажыце, вот на ваш погляд, аналітыка, калі Беларусь не згодна, кіраўніцтва Беларусі не згодна з тым, што прапісана ў гэтых 31-й мапе, не згодна з тым, у якой паслядоўнасці выконваць гэтыя 30, ну все тое, пра што вы казалі. Чаму было не выйсці, не адкрыта сказаць беларусам: от паглядзіце-ка вот на гэтую мапу, што нам тут прапаноўваюць. Гэта ж вот, ну, неправільна, падтрымайце нас у тым, як мы змагаемся, адстойваем наши эканамічныя і ўсе астатнія правы. Калі было б так усё проста, мы бы так бы атрымалі. Але мы памятаем студзеньскія выказванні Александра Лукашэнкі, які дастаткова ярка і канкрэтна гэта все сфармуляваў, а з другога боку Беларусь не супраць паглыблення інтэграцыі. Яна супраць вось тых навязаных механізмаў паглыблення, калі беларускі бок не мае ніякіх не мае тых механізмаў забеспячэння ўласных інтарэсаў. Беларусі патрэбны вось гэтыя механізмы. Па-другое, таксама 31-я дарожная мапа, калі мы паглядзім, прэзідэнта Беларусі маецца вызначанае меркаванне, да прыкладу, да суда саюзнай дзяржавы. Ён кажа, навошта нам пладзіць паралельныя структуры. Давайте надзелім суд Еўразійскага эканамічнага звязу, дэлегуем яму гэтыя паўнамоцтвы. У нас немножко такая прыжымістая логіка. Все ж таки в Беларусі няма нафты і газу. Навошта Беларусі? А я хочу падкрэсліць, Беларусь несувымерна ўласнай эканоміцы фінансуе бюджэт саюзнай дзяржавы. 25% беларускае. Гэта фінансаванне Беларусі. А не там 1/15. Вось. І пагэтуль тут таксама уласная маецца пазіцыя. Пагэтуль пазіцыя Беларусі вельмі проста. Мы за паглыбленую інтэграцыю, але на іншых умовах, на іншых механізмах рэалізацыі гэтай паглыбленай інтэграцыі з
акрэсленымі і зразуметымі гарантыямі. Гэта ўсё зразумела, але чаму ўсё ж таки я так да гэтага часу не разумею, чаму вот не раскрыць змест гэтых карт. Чаму потым нам сліваюць нейкія там расійскія СМІ, там нейкія блогеры. Расійскія СМІ гэта зліваюць, таму што яны маніпулююць інфармацыйнай прасторай. А мы што не можам адказваць? У чым наша рэч? Мы ж не адмаўляемся ад інтэграцыі. Перамоўны працэс, хоць зараз он замаруджаны, але ўсё ж таки ён якім-кольвек чынам ідзе. І мы зацікаўлены якраз на прадвіжэнні ўласных інтарэсаў ад інтэграцыі. Мы гуляемся не о тым, што Расія нам кажа, вось вам паглыбленне інтэграцыі, а Беларусь такая, не, мы не хочам паглыбляць інтэграцыю. У іншым, Расія нам кажа, вось нашы ўмовы паглыблення інтэграцыі, а мы кажам, вось нашыя умовы. Вось галоўнае адрозненне. Арсеній. Справа ў тым, што ўсё ж такі трэба пачынаць вось з кардынальна рознага бачання таго, што ёсць інтэграцыя паміж бакамі. Беларускі бок, калі пачынаў усю гэтую гульню ў паглыбленні інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы, перш за ўсё спрабаваў ініцыяваць працэс стварэння вось гэтых агульных прастор руху капітала, тавараў, рабочай сілы і паслуг. І галоўная мэта была, каб стварыць гэтыя прасторы раней на некалькі гадоў, чым гэта запланавана згодна з дамовай аб Еўразійскім эканамічным саюзе. Калі паглядзець на расійскі падаход, то ён хутчэй геапалітычны. Галоўная мэта прасоўвання паглыблення інтэграцыі звязана з тым, каб інстытуцыйна зафіксаваць Беларусь у расійскай сферы ўплыву з дапамогай адзінага заканадаўства, адзіных наднацыянальных органаў і гэтак далей. І эканамічныя пытанні не так хвалююць расійскі бок, чым геапалітычныя. Чаму мы гэта ўжо абмяркоўвалі не раз? Мы бачым, што расійскае кіраўніцтва маюць пэўную геапалітычную фобію. Страціць Беларусь там на працягу сярэднетэрміновага перыяду, і таму трэба штосьці рабіць, каб не сутыкнуцца вось з гэтымі негатыўнымі наступствамі, якія яны пабачылі на прыкладзе ўкраіны. І таму вось яны прасоўваюць гэтую 31-ю дарожную мапу, якая самая важная для іх. У адрозненні ад Беларусі, для якой вось гэты 30 дарожных мапаў, які перш за ўсё накіраваны на вырашэнне вось гэтых крытычных гандлёва-эканамічных пытанняў. І гэта першае. Па-другое, нават калі мы будзем абмяркоўваць стварэнне гэтых наднацыянальных органаў, то зразумела, што і Беларусь і Расія будуць сыходзіць зусім розных пазіцый. Так, сапраўды, дамовай аб стварэнні саюзнай дзяржавы 1999 года прадугледжаны прынцып парытэта. То бок і Беларусь, і Расія маюць роўную вагу ва ўсіх структурах саюзнай дзяржавы, і ўсе эканамічныя, ваенныя, палітычныя рашэнні прымаюцца кансэнсусам. Але зразумела, што Расія зараз прасоўвае зусім іншы падыход. І гэта хутчэй нагадвае тую мадэль інтэграцыі, якая была ўжо рэалізавана на практыцы ў адносінах з Паўднёвай Асетыі і Абхазіі. Дзе, на жаль, Беларусь не будзе мець такую ж роўную вагу ці такую ж самую вагу, як расійскі бок. І Пуцін, калі вось сказаць пра ягонае выказванне, пра ўваходжанне Беларусі ў склад Расійскай Федэрацыі ці пераўтварэнне Беларусі ў такі своеасаблівы Смаленск,
Ну, гэта ж таксама не новая ідэя. Упершыню ён агучыў у 2002 годзе яе. Тады ж ён сказаў, што калі мы будзем ствараць саюзную дзяржаву, то ў аснове заканадаўства саюзнай дзяржавы будзе расійская канстытуцыя. І гэта аб'ектыўна, таму што Расія па свайму патэнцыялу і эканамічнаму, і ваенна-палітычнаму ну, як бы з'яўляецца глобальным гульцом у адрозненне ад Беларусі, якая павінна проста прымаць вось тыя правілы, якія нам Масква навязвае. Ну і за гэта, безумоўна, тады Беларусь будзе атрымоўваць пэўныя дывідэнды эканамічныя там ці ваенна-тэхнічныя і гэтак далей. То бок вось якраз галоўная праблема ў канфлікце філасофіі інтэграцыі, я б сказаў. Пётр, вам не падаецца, што калі ну, вот, верыць Арсенію, ну і ўвогуле аналізаваць всю сітуацыю, што ад пачатку ўсе гэтыя мапы пісаліся так расійскім бокам, каб менавіта, калі яны будуць падпісаныя, зрабіць Беларусь, ну, калі там не паўднёвай Асетыі, то ну, вот, дамагчыся такой плотнай прывязкі, што мы ўжо становімся ну, амаль што суб'ектам Расійскай Федэрацыі. Вот это была галоўная мэта. Першая тэза моя тое, што Расія ўсё ж такі з геапалітычнага пункту гледжання не прэтэндуе на сёння на альтэрнатыўную полюс свету. І уся яе логіка працы на постсавецкай прасторы, яна заходзіць не з логікі геапалітычнае панавання. Ну, згадаем, так, як Кубатар Акімов, як быў пераварот у Кыргызстане ў 2010 годзе. Разам з Злучанымі Штатамі Амерыкі, як шматлікія аналітыкі кажуць, Расія скідвала вот таго Бакіева, прэзідэнта Кыргызстана. Тут ўсё ж такі галоўныя эканамічныя інтарэсы. Вось тое, што Анатолій Чубайс якраз паралельна з ідэяй мухі і котлеты асобна выказаў ідэю ліберальнай імперіі. Ёсць расійскія карпорацыі, ёсць так званыя постсавецкія лімітрофы, дзе пануюць якраз расійскія карпорацыі. І прычым цікавасць Расіі якраз захаваць розніцу коштаў па нафце і газу, каб забяспечыць сабе прывілеяванае становішча пры агульным вось гэтым рынку, то есть каб МАЗ, будучы часткай КАМАЗу, тут ужо атрымаў даражэйшыя кошты на нафту, газ, умоўна, на энерганосьбіты, і быў не ў роўных умовах. Вось якая логіка Расіі. Расійскі кіраўніцтва, расійскі капітал, ён фарміраваўся 90-е гады. І ён заходзіць з гэтага. Яму геапалітыка не цікава. А якая розніца? Нас палітычна зробіць часткай Расіі ці эканамічна? Ну, добра, Польшу зрабілі часткай Нямецчыны эканамічна. Сёння. Там прадпрыемствы глядзім, усе Нямецчына. Тут пытанне ў іншым, на мой погляд. Дзе тут інтарэс Беларусі і як яго прасунуць? Ось. Мой пункт гледжання, што не гледзячы ні на што, не гледзячы на тое, што вельмі моцна прапіхваецца ў інфармацыйнай прасторы ідэя, што Беларусь гэта калапс, гэта ноль, у Расіі на сённяшні дзень існуе вялікі запад на сацыяльную дзяржаву, і для іх усё ж такі Беларусь гэта прыклад. У нас вельмі вялікая высокая вага ў расійскім грамадстве. Ну вот як сказаў Лукашенко, хай становіцца часткай Беларусі. Так, так. Арсеній. Ну, я б хацеў нагадаць, што дыскусія аб паглыбленні інтэграцыі ўсё ж такі пачаліся з ваенна-палітычнага складніку. У 2015 годзе Расія адкрыта прапанавала стварыць сваю ваенную базу, гэта ўсе памятаюць, але у той ж самы год міністр абароны Расіі Сергей Шайгу прапанаваў закончыць стварэнне адзінай ваеннай арганізацыі саюзнай дзяржавы. І з пункту гледжання расійскага боку стварэнне адзінай ваеннай арганізацыі азначае паглыбленне ваенна-палітычнай
інтэграцыі, аб'яднанне узброеных сілаў, сілавых структур пад адзіным камандаваннем. І такую ж самую мадэль інтэграцыі Расія таксама ўжо рэалізавала ў адносінах з Паўднёвай Асетыі і Абхазіі. То бок я бы ўсё ж такі не выключаў і вось гэтую геапалітычную матывацыю, ну тым больш што як бы ў 15-м годзе мы бачылі, як Расія гэтыя свае геапалітычныя намеры дэманстравала. Але я цалкам пагаджуся, што на тых умовах, якія зараз Расія нам прасоўвае паглыбленне эканамічнай інтэграцыі, гэта па сутнасці пераўтварэнне ў лімітрофа ў межах так званай ліберальнай імперыі, якую свой час прапаноўваў спадар Чубайс. Галоўнае пытанне ў тым, што сёння у Расіі няма эканамічных рэсурсаў, каб гэтую мадэль прасоўваць такім жа чынам, як гэта было ў 2000-х годах. Гэта вось, ну, галоўнае адрозненне, таму і абвастраюцца стасункі паміж Беларусю і Расіяй. Нават калі ідзе гаворка пра розныя гандлёва-эканамічныя спрэчкі, то заўсёды тут прысутнічае пэўны палітычны, нават геапалітычны складнік. А гэта якраз следства таго, што няма фінансавых рэсурсаў, каб прасоўваць эканамічную інтэграцыю, як гэта прадугледжвалася планамі пра стварэнне падчас стварэння мытнага саюзу, потым адзінай эканамічнай прасторы і нават еўразійскага эканамічнага саюзу. І праблема ў тым, што за тых глобальных крызісных з'яў, якія зараз надвігаюцца і ў тым ліку і на Расію, на Беларусь, вось гэтыя крызісы ў двухбаковых адносінах будуць абвастрацца. Вот я пагаджуся з аднаго боку з Пятром, што безумоўна ёсць ва ўсіх гэтых вот жаданні паглыблення інтэграцыі інтарэсы розных алігархаў і карпорацый, якія хочуць там скупіць, пачынаючы ад нафтаперапрацоўчых заводаў і заканчваючы, можа быць, зямлёй і ўсім астатнім. З другого боку, не адмаўляю, што безумоўна ёсць і геапалітычная цікавасць, і губляць нейкім чынам Беларусь з-пад свайго татальнага кантролю і ўплыву Расія ніякім чынам не хоча. Тым не менш, вот будучае нас все-таки цікавіць. Вот адзін з нашых гледачоў піша, што мне здаецца, пакуль нафта гандлюецца менш чым $50 за барэль, Расіі будзе не да нас, не да гэтага паглыблення інтэграцыі. Вы згодны, вот нейкі кошт на нафту увогуле уплывае на гэтыя жаданні, нежаданні Расіі ў дачыненні да Беларусі? Па курсе расійскага рубля, в прынцыпе, беларускага рубля можам бачыць, як он уплывае, прапарцыйна уплывае на сённяшні дзень. Больш за тое, па розных падліках у 19-м годзе сабекошт здабычы нафты ў Расіі вагаўся ў межах $25 за барэль. І за 2 гады ён вырас. То есть расійскія кампаніі не ўкладаюць у нафтаперапрацоўку, у нафтаздабычу у тым колькасці, каб зрабіць гэту здабычу таннай. Наадварот, кошты падвышаюцца. З іншага боку, калі мы павернемся, што нас чакае, тут вельмі складаны перыяд нас чакае. Чаму? Таму што Расія з аднаго боку транзит, з іншага боку крызіс, з трэцяга боку, як кажуць шматлікія расійскія эксперты, Расія дасягнула таго ўзроўню еўразійскай інтэграцыі, пасля якога выканання з гэтых пунктаў па адзіным рынку нафты, газу і проста невыгодны. Яна можа вольна гандляваць сваімі камазамі ў Беларусь, а пры гэтым гэты камаз мае $70 за 1000 кубоў газу, а наш МАЗ 127, а калі лічыць сапраўды, што Газпром Трансгаз Беларусь прадае МАЗу па $250. Вось гэта розніца кладзецца на каго? На плечы тых самых супрацоўнікаў МАЗу. Заробкі ў іх меншыя, чым у КамАЗа. Гэта першы бок. То есть Расія на сённяшні дзень будзе пераводзіць еўразійскую інтэграцыю з боку вось гэтага рэальнай інтэграцыі, бок чыста рытарычны інфармацыйны.
І гэта бачна нават па тым, як яна выкарыстала сваю квоту у Еўразійскай эканамічнай камісіі. Яна паставіла Сергея Глазева, міністра ЕЭК па макраэканоміцы, які, у прынцыпе, з'яўляецца прыхільнікам беларускай мадэлі. Але у плане кіравання упраўленчым вашай вазе сваёй ён ніхто. Ён прафесор, ён тэарэтык вельмі моцны, ён будзе казаць тое, што будзе падабацца беларусам, але ён не зможа ўплываць на сітуацыю. Тым самым яны паказалі, што ім зараз не асабліва цікава еўразійская інтэграцыя. З іншага боку, калі мы паглядзім апошнія, перадапошнія паседжанні ЕЭКу, вельмі моцна Беларусь узяла за гэта, прадвігае свае ідэі, і я думаю, што сёння вось тыя эксперты, якія заангажаваныя расійскія эксперты, яны ўжо пачынаюць сказаць: вось беларусы, яны тут беларускую мадэль прасоўваюць праз еўразійскі звяз, гэта нам не цікава. Усё, мы бачым, што ідзе ўжо супярэчнасці на аснове еўразійскага звязу. Я прагназую, што будзе іскрыць, вельмі моцна іскрыць, таму што Беларусь будзе патрабаваць выканання, хтосьці не зможа пряма сказаць, таму што расійскаму народу растлумачыць, што гэта выкананне не трэба, вельмі цяжка, будуць проста дыскрэдытаваць, мне здаецца, хтосьці кагосьці у нас. На самой справе ўсё будзе вельмі проста. Расія зараз прынимае новую канстытуцыю, і згодна з гэтымі папраўкамі зараз статус канстытуцыі Расіі вышэй за міжнароднае абавязацельства Расіі, у тым ліку ў межах міжнародных арганізацый. Таму гэта дазваляе Расіі выконваць толькі тыя абавязкі, якія карысны расійскаму боку з пункту гледжання эліты. І гэта перш за ўсё датычыцца і інтэграцыі на постсавецкай прасторы, будь гэта ЕАЭС ці саюзная дзяржава, іншыя фарматы і гэтак далей. Таму ў Расіі будзе вельмі сур'ёзны легальны аргумент, каб проста не выконваць то, што мы падпісалі ў 2015 ці ў 1999 годзе. І мы нічога з гэтым не зробім, таму што ў Расіі ёсць вельмі моцны аргумент. Гэта наша канстытуцыя, гэта наша ўнутраная справа. Але я хацеў таксама дадаць пра кошт нафты. Ёсць такі вядомы графік, гэта карэляцыя нізкіх коштаў на нафту і агрэсіўных паводзінаў Расіі на міжнароднай арэне. І вось калі паглядзець на апошнія 10 гадоў, то аказваецца, што ёсць карэляцыя год-году паміж першае пачаткам глобальнай рэцэсіі ці іншых эканамічных крызісаў, крызіс энергетычнага рынку, напрыклад. Калі казаць пра рэцэсію глобальную 2008 года і крызіс энергетычных рынкаў 2014 года. І мы бачым, Расія пачынае паводзіць сябе даволі агрэсіўна. Гэта і вайна з Грузіяй у 2008 годзе, і канфлікт з Украінай у 2014. І, на жаль, на фоне надвігаючайся глобальнай рэцэсіі Расія будзе паводзіць больш жорстка і больш жорстка прасоўваць свае нацыянальныя інтарэсы, і ў тым ліку у адносінах з Беларусю, таму што няма іншых інструментаў. Пётр, ну і на заканчэнне, ўсё ж такі, ці перайдзем мы ад слоў Александра Григорьевича, а нахрена нам такі саюз, да рэальных спраў, што калі іскрыць будзе, калі непаразуменне, Расія толькі свае інтарэсы ўлічвае, взяць і выйсці адтуль. І ці, на ваш погляд, вот коротка, сапраўды ёсць пагроза, што неяк агрэсіўна сябе больш ажно да нейкіх там непрымальных прыступаў агрэсіі ў дачыненні да Беларусі можа дайсці? Як гэта не парадаксальна можа гучаць, саюз якраз не дае Расіі агрэсіўна сябе паводзіць да Беларусі. А як ей паводзіць? Ёсць межы, ёсць рамкі, і да саюзніка, калі ўжо агрэсіўна паводзіць, но это немажліва.
Поэтому парадокс заключается в том, что союзные обязательства России обмежовывают ее агрессию в дачыненні до Беларуси. И другой момент. Мы, и президент мыслить категории, что союз – это инструмент здзяйснення нашага суверэнітэту, нашай незалежнасці праз гэтыя інтэграцыйныя аб'яднанні. Мы можам трансляваць гэта, канешне, гэта даволі не падабаецца, потому что прэзідэнт рэзка гэта робіць. І з другога боку мы можам прадвігаць якія-ніякія рашэнні. У Еўразійскім звязе, акрамя Расіі, яшчэ 4 краіны, і гэта нельга забываць. Дякую вялікім. Ну, спадзяемся, што ў любым выпадку, як бы ні развівалася сітуацыя, ці агрэсіўна, як прагназуе Арсеній Сівіцкі, ці не вельмі агрэсіўна, ці стрымана агрэсіўна, як кажа Пётр, але незалежнасць і суверэнітэт Беларусі будзе захаваны. Дякую вялікі. Пётр Пятроўскі, Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы.